Вясёлыя і шумныя, як і пакладзена быць дзевяцікласнікам, гімназісты заходзяць у будынак прафесійнага ліцэя нумар 12. Іх ужо чакаюць і сустракаюць літаральна ля самага ўваходу. Сегодня мы ждем учащихся гимназии, которые к нам придут на экскурсию, так называемый День открытых дверей. У нас еженедельно проводятся такие мероприятия. В связи с эпидемиологической обстановкой мы пошли именно на такой формат общения. Мы покажем им лицей, покажем материальную базу, расскажем о тех периодах учебы, которые они могут здесь провести вместе с нами в следующие 3 года. Спачатку будучым абітурыентам распавялі аб правілах прыёму ва установу адукацыі ў бягучым годзе. Падрабязна спыніліся на перавагах атрымання адукацыі ў ліцэі. Рабочая специальность не сейчас, не в ближайшее время не потеряет свою актуальность. Это и хороший заработок, и хорошая возможность найти свое место в жизни. Ад слоў да справы. Так, у ходзе экскурсіі школьнікі пабывалі ў шматлікіх майстэрнях, дзе ўбачылі працэс навучання ліцэістаў, у прамым сэнсе дакрануліся да тэхнікі, а таксама змаглі задаць пытанні выкладчыкам. Далей абітурыенты рушылі на вуліцу, дзе для іх было прадэманстравана кіраванне. Усе жадаючыя змаглі пракаціцца ў кабіне трактара. Мне запомнилась больше всего езда на тракторе, так как на таком тракторе я еще ни разу не ездил. И актуально тем, что этот лицей дает много профессий, которые действительно могут понадобиться в жизни. Несмотря на то, что я собираюсь поступать в медицинский университет, для меня встреча эта была очень интересна. Мне понравились, как работают все механизмы. Мы посмотрели, как учатся продавцы, сварщики. Увальюцца ці не гэтыя абітурыенты ў дружную сям'ю ліцэя, пакажа час. Аднак адно трэба сказаць дакладна: такія сустрэчы неабходныя хаця б для таго, каб развянчаць міфы маладога пакалення аб рабочых прафесіях, паказаць, што быць рабочым у наш час — гэта стопрацэнтна мець месца працы, добры заробак і далейшыя перспектывы.